Львоў, лета 1988 году. Каля помніку Івана Франка ідзе мітынг, слова бярэ нейкі невядомы паэт. Высокі, прыгожы. Чытае гучна, выразна, па-беларуску. Такая канцоўка. Ды пакуль ты яшчэ жывеш, запалі прад Шаўчэнкам свечку. Прачытай і спалі свой верш, а вандалам скажы «Я вечны». Чытаючы апошнія словы пра вандалаў, аўтар паказаў на міліцыю, якая пасла за мітынгам. Тут жа у людзей паляцелі дымавыя шашкі, пачаўся разгон, затрыманні, мардабой. І ў гэтым увесь ён, Анатоль Сыс. З вамі Настасья Суханосік і Смаленне Віпрукай. Сёння пагаворым пра Сыса. Паэт, геній, рэвалюцыянер, скандаліст, дэбашыр, чалавек, які са свайго жыцця зрабіў нон-стоп перформанс з драматычным канцом. А перад пачаткам я нагадаю, што самы просты спосаб стаць у шэрагі творцаў беларускай культуры – заданаціць на яе. Спасылкі пад відэа. Таксама не забываем пра падабайку, падпіску і камент, калі вам гэта бяспечна. Дзякуй і пагналі! Біяграфія Сыса, на першы погляд, нейкая зусім банальная. Як чытаем у анатацыі да яго першага зборніку «Агмень». Нарадзіўся ў 59 годзе ў вёсцы Гарошкаў, скончыў гісторыка-філалагічны факультэт у Гомлі, працаваў карэспандэнтам раёнкі на тэлебачанні. Грузь таска. Але што іншага маглі напісаць у дзяржвыдавецтве ў 1988 годзе? Сам Сыс распавёў бы па-іншаму. Нават яго нараджэнне – гэта міф. Маці моцна абгарэла на пажары, калі ўжо была цяжарная. Выжыла ды нарадзіла. Цуд. Вось ён пачатак легенды. Судакрананне з вогненнай стыхіі. Пра гэты выпадак верш Сыса «Неапаленая купіна». Там маці, як ікону сяляне выносяць з агню. Пачытайце, ён фантастычны. Галоўнай тэмай паэта назаўжды стаў агонь. Гараць камяні ў маім вогнішчы, расцвеленай агнём, нібы ваўчаняты ў логвішчы сонечным прамянём. У твар мне шугае полымя, ды я ўсё адно бяру каменні рукамі голымі і гэткім, як сам, дару. Паэт сапраўды дзяліўся агнём, раздаваў направа і налева, адных палохаў, іншых запаліваў. З месцам нараджэння таксама цікава. Той Гарошкаў, самы ўсход Беларусі, а побач Дняпро. Тут жа гарадзішча жалезнага веку, там знайшлі вядомага ў археалогіі глінянага коніка. Сыс загарэўся гэтай тэмай і заўжды казаў: вось ён, правобраз гербу пагоня. Яшчэ ў 70-х Сыс меў такі дзіўны стыхійны нацыяналізм. Яшчэ не асэнсаваны. На студэнцкіх дыскатэках, калі выконвалі хіт «Чынгісхан», пратэставаў: мы беларусы! Які Чынгісхан? Ці прымушаў на ўваходзе на танцы усіх цалаваць чырвона-зялёны сцяг БССР. Але паўсюдна ён чужы сярод сваіх. Дзяўчаты ад яго млелі, хлопцы шукалі яго сяброўства, а яму ўсё неяк абыякава. Універсітэт называў універмагам, службу ў войску катаргай. З той службы ён узгадываў хіба канцэрт Аллы Пугачовай, якая з подіума гладзіла салдацікаў па лысых галовах. А яшчэ перажываў, што няма з кім пагаварыць па-беларуску. Таму перапісваўся. Вершы пісаў на капертах. Урэшце Сыс вяртаецца ў Беларусь і з галавой занураецца ў нацыянальны двіж. Другая палова 80-х – самы плённы час у жыцці паэта. Яго вершы траплялі да сэрцаў, запальвалі і, канешне, добра клаліся на вецер пераменаў, на сам дух часу. Вось радкі з 85-86 гадоў, якія і зараз чытаюцца як актуальныя. А вецер дзьме і дзьме то ўсходні, то заходні, за ім не разглядзець ні сонца, ні паходні. А вецер дзьме і дзьме то чорны, то чырвоны, прывучвае людзей да грошай, да пагонаў. Як пазашлюбны плод свае хавае думы, чаму ж ты, мой народ, падатлівы, як гума? Народ падатлівы, як гума, гучыць як вырак. Але Сыс катэгарычны, ён не выбірае словаў. Але так і пра такое з людзьмі ніхто ніколі не размаўляў, бо паэзія заслужаных класікаў была пра ўсё харошае,
і ні пра што. А тут зусім іншае. Ну вось, напрыклад, як ты напішаш прамову, каб аж дух заняло? Што тут сказаць новага? А вы паслухайце. Нам мова далася крывёю, ды выпаленымі вачыма. Хавалі яе, як зброю, насілі, як горб за плячыма. І скрозь па шляхах гасцінцах вялі гарбуноў закутых, у іншую веру ксціцца, пад Богам чужым і лютым, а Бог наш не ідал з воску, без племені, без радзімы, а горб наш прырос да костак. Ён, Бог наш і Бог адзіны. Свае вершы Сыс выконваў сам. І гэта быў спектакль аднаго актора. Неважна, у кватэры ці на мітынгу. Яго сцэна ўся Беларусь. Вось што ўзгадывалі сябры. Як ён чытаў вершы, гэта асобная гаворка. Ён зачароўваў людзей. Кожнае слова клалася ў сэрца і душу, гонячы мурашоў па целе і выбіваючы слязу. Сыс чытае вершы дзіўным шаманскім лацінаамерыканскім голасам. Дзякуючы артыстызму і голасу, Толік можа газетнаму тэксту надаць значнасць эпічнай паэмы. Два танюткіх зборнікі, якія выйшлі пад канец 80-х, гэта «Агмень» і «Пан лес», размяталі імгненна, бо кожнае слова ў іх было як срэбраная куля. Ёсць думка, што ў актывізм Сыс пайшоў не ад добрага жыцця, але з прычыны ігнору з боку кабінетных пісьменнікаў. Для іх ён быў матылёк-аднадзёнка, гарлапан. Ён жа цярпець не мог, як казаў увесь гэты касмапалітызм, інтэрнацыяналізм, культ жывата і задніцы. І заклікаў: любіце нас такімі, як стварылі. Маліцеся на нас, пісьменнікі, вучоныя, партыйныя работнікі, калі вы сапраўды любіце Беларусь. 1 лістапада 87 году Сыс ля помніка Янку Купалу ўпершыню зачытаў у голас прозвішчы сотняў рэпрэсаваных беларусаў, паэтаў, палітыкаў. Калі ў 88-м раскрылася праўда пра Курапаты, дзе НКВД расстрэльваў людзей, Сыс стаў сярод арганізатараў першых мітынгаў. Дарэчы, у той жа час забараніў перакладаць свае вершы на расейскую мову. От так. Тады ж быў і ягоны ваяж у Львоў, з якога я пачынала гісторыю. Памятаеце, там было пра Шаўчэнку. І гэта не выпадкова. Калі уважліва зірнуць на паэзію Сыса, гэта агонь, кроў, янычары, кайданы, поле, крыж, ну і магіла. Матывы Кабзара з дадаткам беларускага паганства, змеяў ды бяросты. Пачытайце маналог тутэйшага. Дык там проста эпас. А ў тваім Люцыян Дняпры, што жывіў спакон веку гоні, 3 русалкі, славянкі 3, янычаравых мыюць коней. А ў тваім Люцыян Сажы на грудзёх з камянём пудовым твой паэт апошні ляжыць, быў труне, у сажы лядовым. Ты адзін, ты застаўся адзін на славяншчыне. І радзіма твая, паглядзі, русакосая янычаршчына. Мыць янычаравых коняў. Ці можа быць лепшая метафора да няволі, га? І тут вам, дарэчы, тэма на падумаць. Вось глядзіце. Шаўчэнка свайго Кабзара пісаў у сярэдзіне 19 стагоддзя. Анатоль Сыс – гэта канец 20-га. А што б сталася, каб яго слова прагучала на 100 гадоў раней? Змянілася б хоць што? Напішыце ў каментарах. Перамены былі яшчэ на піку, але час Сыса сканчаўся. Тыя жорны, якія ён запусціў сваім словам, круціліся ўжо без яго. Учорашнія паплечнікі па нацыянальнаму двіжу займалі месцы ў кабінетах, ішлі ў палітыку, камерцыю, але не ён. Сімвалічнай вехай здаецца 7 лістапада 1990 году, калі добра падвыпіўшы паэт з сябрамі спыніў калону вайсковай тэхнікі ў Менску. Там акурат праганялі рэпетыцыю параду да Дня рэвалюцыі. Ужо ў гэтым чытаецца нейкі горкі адчай. Перформанс стаў стылем жыцця Сыса, візітнай карткай. Яго яшчэ запрашалі як жывую легенду на фестывалі, сустрэчы, а сам ён падпрацоўваў вышыбалам у кавярні дома пісьменнікаў. Пасля 33 афіцыйна ўжо нідзе не працаваў, адмаўляўся ад прапаноў. За апошнія 15 год жыцця, 90-е і нулявыя,
Ён сам ужо нічога і не выдаў, ніводнага зборніка. Пра сыса, як інфернальнага персанажа, ёсць шмат легендаў. Як тэрарызаваў саюз пісьменнікаў, бо добра вывучыў каляндар, калі ў каго дзень нараджэння, і завітаваў на аганёк, без запрашэння. Як павыдзіраў усе замкі ў пад'ездах, пакуль не знайшоў патрэбны, дзе жыў сябр-літаратар. Урэшце, як рускія з РНЕ пад канец 90-х спрабавалі сыса збіць у пад'ездзе. Той збіў нападнікаў на горкі яблак, а малодшага зацягнуў да сябе ў кватэру. Узяў у палон. Піць і вучыць беларускую мову. Кажуць, сыс падаваў усім менскім жабракам на вуліцы, пакуль сам не стаў падобным да аднаго з іх. Час-почас паэт яшчэ адгукаўся адным-двума вершамі. У 98-м «Адпусціце мяне, курапаты». За 2 гады да смерці ў 2002-м шэдэўральны верш «Пчаліная матка». Там аўтар нібы просіцца перазімаваць у вулей, каб пчаліная матка стала яму мамай. Хоць на адну зіму, бо ягоная памерла. Здаецца, горад, цывілізацыя яго проста забівае, а ягонае месца сярод хвояў, мурашоў, балотаў не тут. Пішуць, што сыс паміраў пакутліва. Адзін, нікога не паклікаўшы на дапамогу. Таму лекары не змаглі нават вызначыць дакладную дату смерці. Так, гэта смерць на сцэне, але ўжо з пустой залей. Ёсць такая метафара, маўляў, цела чалавека – гэта спачатку замак, пасля турма, а ўрэшце музей. Цела сыса, ягоная земная абалонка – гэта спачатку светлы храм, пасля кабак, а ўрэшце сам гаспадар у гэтым кабаку робіць пажар. Усё згарае да чорта. Спраўдзілася паэтава слова, напісанае шмат год да гэтага. У гэтай краіне не маю я дома, вось воблака, сяду ў свет палячу. Над гэтай гаморай, над гэтым садомам ні грошы, ні славы, я волі хачу. Пахавалі паэта ў Гарошкаве. У той самай вёсачцы на Дняпры доўга выбіралі форму крыжа над магілай, хацелі спалучыць з партрэтам. Урэшце атрымаўся натуральны паганскі стот. Адпаведна таму, як паэт жыў і сабе адчуваў. Як вы маглі заўважыць, сёння у мяне ў руках няма аніводнай кнігі паэта. Таму вельмі раю вам пашукаць у онлайне. А калі лічыце, што спадчына Анатолія Сыса вартае перавыдання, напішыце ў каментарах, добра? Ну і чытайце, глядзіце, абмяркоўвайце сваё. А на сёння ўсё, убачымся. Пакуль.